У цэнтры ўвагі гэтага года цудоўная палова чалавецтва. Год жанчыны дыктуе асаблівую атмасферу, пяшчота, прыгажосць, натхненне і, вядома, новыя дасягненні. Які жаночы след пакінуць культурныя падзеі? Якія прэм'еры прысвяцяць музам і захавальніцам хатняга агню? Пра гэта і не толькі ў нашым рэпартажы. Канцэпцыя года беларускай жанчыны зыходзіць з таго, што наша беларуская жанчына – гэта клапатлівая маці, добрая гаспадыня, нястомная працаўніца, якая можа праявіць сябе ў самых-самых розных сферах жыцця. І таму асноўны пасыл гэтага года ў Смаргонскім раёне – гэта 4 сезона ў жыцці жанчыны. Мы спасылаліся на тое, што наша беларуская жанчына, яна жыве ў сваім асяроддзі, у сваіх нацыянальных традыцыях, у сваіх святах і ў сваіх буднях. Першае мерапрыемства, якое прысвечана вясне, вясна – гэта такі сезон года, калі абуджаецца прырода, абуджаецца і расцвітае прыгажосць нашай беларускай жанчыны. Вясной мы святкуем такія святы, як Дзень сям'і і свята працы. І таму асноўнае мерапрыемства вясны адбудзецца ў канцы сакавіка, і яго две асноўныя тэмы – жанчына як добры анёл-ахоўнік сям'і і жанчына-працаўніца. Мы хацелі б паказаць на гэтым свяце галерэю жаночых партрэтаў, якія вось гэтыя две ролі асноўныя жанчыны адлюстроўваюць. Гэта жанчына-маці. Тут будуць і шматдзетныя маці, маці прыёмныя. І жанчыны, якія праявілі сябе ў самых-самых розных сферах нашага жыцця, ў розных прафесіях і дасягнулі ў іх вялікіх поспехаў. У гэты дзень мы адкрыем галерэю жаночых партрэтаў у якасці выставы, якая будзе ў Доме культуры. Мы паспрабуем зрабіць такі зрэз нашага грамадства жанчын розных прафесій, розных узростаў і розных жыццёвых спадзяванняў. Ну і, канешне, да жанчын такім падарункам стане канцэрт запрошанага госця, гэта беларускі спявак Нікіта Фаміных. Летні перыяд у жыцці жанчыны мы суадносім з моладдзю, таму што лета – гэта свята моладзі, гэта канікулы, гэта такое вельмі адказны час для нашай моладзі, як тое, што яны становяцца студэнтамі, заканчваюць школы. Таму летняе мерапрыемства асноўнае у нас будзе звязана з жаночай прыгажосцю. Мы ў летні перыяд будзем праводзіць моладзевы конкурс «Прыгажуня Смаргоншчыны». Але ён, я падкрэсліваю, будзе менавіта не міс Смаргонь, а прыгажуня Смаргоншчыны. Таму што накіраваны гэты конкурс будзе на падтрымку нашых народных нацыянальных традыцый, на падтрымку нацыянальных брэндаў і паказаць маладую жанчыну, прыгожую, але прыгожую на сваіх менавіта традыцыях. Восень для многіх з нас яшчэ з дзяцінства звязана з такім часам восеньскіх баляў. Гэта яскравыя краскі, гэта час, калі зямля аддае сваю урадлівасць, аддае свой ураджай. І таму асноўным мерапрыемствам восені стане бал пакаленняў, «Залатая восень», які адбудзецца ў знакавым для Смаргонскага раёна месце ў сядзібе Міхала Кляфаса Агінскага. На гэты баль мы запросім жанчын розных узростаў, ну, канешне, з іх паплечнікамі, з іх кавалерамі. І на гэтым балі мы падвядзём вынік і сельскагаспадарчага года, таму што восень для нас – это час дажынак, это народнае такое свята. І паспрабуем на гэтым свяце, на балі паказаць урадлівасць смаргонскай зямлі, зрабіць такія прыгожыя восеньскія кампазіцыі ў стылі традыцыйных дажынак. Ну і, канешне, што такое зіма? Зіма – гэта час, калі прыходзіць спакойны час, калі можна штосьці рабіць рукамі. У нас ёсць вельмі шмат жанчын, якія выдатныя майстрыхі, якія мастачкі, якія займаюцца дамашняй кулінарыяй. І мы зробім такое мерапрыемства. Яно будзе складацца з двух частак. Першая частка – гэта будзе мір захапленняў жанчыны, дзе яна прадставіць свой творчы свет. Там будуць і майстар-класы па родным візнам майстэрства. Будзе, напэўна, добра ў гэтым мерапрыемстве нагадаць нашым жанчынам народныя традыцыі нашай нематэрыяльнай каштоўнасці раёна, такой як Смаргонскія наймічы. І, канешне, на гэтым мерапрыемстве мы падвядзём вынікі конкурса «Жанчына года Смаргоншчыны», які будзе праходзіць на працягу ўсяго года па розных намінацыях.
намінацыях і ўзнагародзім лепшых з лепшых жанчын, якія стануць пераможцамі гэтага конкурса.